сотрудничала. Некие из них я только изводила, некие из них только я вышла и была редакторкой. И все они занимают место в моем сердце. Ребят, давайте разглядим, как же проект старается. Наступний крок – це опитання їх доступності, бо вони можуть не зав'язати в інших рівних крупних проєктів, і не можуть не любити цей проєкт, і ні за які гроші не взяти в нього. Після того, як ми опитали їх, нам треба зробити що? Встановити дедлайн. Щоб не затягнути на некий вельми великий срок цей проєкт, нам треба сказати, у нас місяць. Нам треба як зробити за місяць. І як, так, на місяць я можу. Наступний крок – это починаємо гучку, правильно? Так. Ми починаємо гучку, ми усім розписали, хто кого озвучує, і у нас є дедлайни. Після того, як ми почали озвучувати, вже озвучили актори свої ролі, у нас саме цікаве перша хвиля правок. Это хвиля правок, яку, звичайно, все слухає і каже, де хто поминутно налажав. Ну, литерально поминутно. Виписує правки. Але на этом ще не все, на жаль. Другая хвиля правок. Это та хвиля правок, коли мы даем уже после первой послухать кому-нибудь сбоку. Кто-нибудь незнакомый, не с фандомом, а ни с чем, как человек просто поглядел и сказал, а ось я не зрозумів, я ось просто глядач і на дивіться. Треба не все виправити. Після другої хвилі правки ми думаємо, що вже можна їсти хліб, можна випускати? Ні! Треба змонтувати трейлер. Цей крок не завсёды виконується, але його вельми добре сприяє на імідж проекта. Реклама. Проект плюс трейлер. Короче, для трейлера часом приходится додатково озвучивать некие фразы. Бо трейлеры вони бувають відрізнюються. І після того, як у нас трейлер, ми можемо випускати проект. Браво! Ты! А, Хаскер, мой сябр! Рады, что ты тут! Не хаскай мне тут, бредота мордолысая! Я уже амаль сорвал ку... Я не могу стоять у боку, поколь место, где я живу, подвергается такому гвалту. І довелося жорстко цюнить. І це було зламано. Не треба було зламати, як цюнити. Зведення вушки у програмі для відео, я думаю, не треба тлумачити, чому це помилка фатальна. Отсутность компрессии на голосах. Это техничная такая речь. И тому перегрузки за этого, я думаю, ну, тут тихо. Значит, это треба робити громче всю стежку. І вся стежка пікує. Повторение оригинальных интонаций 1:1 замес актерской брони. Это такая помылка конца, но мне сдавалось, ну, в оригинале интонация идет вверх, значит, и вверх вверх. А по сенсу, про скороклад, это уже индивидуально обучало. Неорганизованная премьера сдавалась так, что подчас премьеры мы вирішили, ну, мы зробимо прямий ефір на YouTube. Дома нас заблочили у першу хвилину. Ми побіжали з нашим файлом ключей на Twitch. Не у всіх наших глядачів був Twitch. Все ж ніхто всім палиться, що робити, як, куди. І для мене, тому, по
враженням це було, ну так, смазано. Але мені передавали, що всім все ровно, всім сподобалося. Выезд шухать по кожному тайм-коду на коліни запар йдуть, один за одним, це незручно. Але коли чоловік працює в іншій програмі, це, ну, допущає. Ось. І наступний слайд, це вельми цікава і смішна історія. Я досилаю переклад своему знайомому господу. Давайте, может, мне уже начать оглушивать. Не, мы еще чекаем команду, не, пока не начинай. Ну, не починай, так не починай. Прошло, может, тижня два. Листаю я тикток. И бачу уривок дубляжа Німони. Я такая, так, цікаво. Пишу ему, а что это такое? Упс, а вы тебе забылись уторку добавить? Это было вельми весело, что до 3 дні до дедлайну здачі обучки мне треба було обучити ось эту кількість реплік, а это, ну, не такий персонаж, якого там просто обучить. Є вельми емоційна роль, там шмат часть, треба ледь не пліться, треба тараторить. Это було складно, але мені було вельми хотілося, щоб це було якісно, я це зробила. Але давайте поглядим, які цікавостки возникали під час перекладу. Так, ну, спочатку, що може, ми поглядим уривки, і коли нам дозволить, давай поглядим. Там максимум стоїть. Шаровное тайное логово. Смеття и пах моркоты задают всю атмосферу. Авой, крутанская рука! Шмат было крови. А старую тебе отдали? Ось, и мне было вельми приятно потом читать воркбуки, что я обучила по нечему меркованию, что там отлепи за оригинал, но окей. Головне було перекласти некие вельми цікаві вирази або гульну слову і заховати сенс. Наприклад, слово «грудень», і воно повторяється у некоторих випадках. Я його переклала як «видавати», бо воно вкладалося у ліпсінг, і воно добре передавало те, що воно значить. Грудень – це бути, ну, бути у залюбленні, не сумувати. Видавати, ну, білоруську вчить. Наступне було «сам-сам-сам-сам-сам блин-блин». Можна було «штості», тут перебуваємо. Ну, але мені хотілося перекласти ось так, всяке-всіляке і перемога, бо це було легше для мене вимовити. Так само, одна з таких фразочок, які Німона весь час вживає, «to break stuff», я переклала її у різних випадках як «давай молотіть», «давай нечто рознесем», послухаємо відео в фрагменті. Ей, бос, я зараз вернуся. Пойду сьогодні, то я рознесу. От, пойду, то я все рознесу. І є ще одна метал, і коли є фразочка, коли вона бачиш нечто крутое, і хочеш просто метал. Это не перекласти як железо, металл, ну, это ніяк не так. Чисто тому я переклала його як железно. Давай поглядим. Ну, не жевательного, ну окей. Наступний слайд. Так, это еще не все. Ось одно з моїх головних місців Evil Larry. Evil Larry. Контекст. Німона приходить у логово і каже, ох, ви стала на шмат Evil Larry. І їй приходить думка Evil Larry. Зміни своє ім'я на Evil Larry. Як перекласти, я просто голову зламала, як це перекласти на білоруську мову, і сенс заховався, і жарт заховався. І ми це переклали як зловесно зловесник. Тобто не злий Ларри. Это было просто ніякого сенсу не имело. Зловесно зловесник. Так само right і turn right в англійській мові right і off і right, правда, мають однакове звучання, а у нас, как заховати далі однакове звучання, зробили на правду і направо. Так само я вирішила перекласти імена власні двох героїв. Ambrosius Golden One. Я не веду. Я зламала голову перекласти слово «мой», але мені треба було втиснути в це век.
каб можна було вимовити хутка. Амвросій з Латвії. Мені вельмі подобається ім'я Амвросій. Балістер Болтхарт. Гэта было на паверхні храбрае сэрца. Але, вядома, ліпсінг трошечки поцярпеў ад гэтага, але захаваўся сэнс рыцарскага такого вайбу. Напружанне ад агучкі галоўнай ролі, яно, вядома, вялікае, але ўсё роўна побач не стаіць з арганізацыяй цэлага праекта. І калі мы гаворым пра паўнамэтражны мультфільм на 1,5 гадзіны, гэта адзін з маіх вельмі любімых мультфільмаў і дагэтуль любімых. Таму я, як толькі ён выйшаў, я думала, трэба зрабіць пераклад. Гэта быў так званы полудубляж, і калі шляхам хітрых такіх маніпуляцый выразаецца сярэдзіна арыгінальнай сцежцы, запісанай добе, і застаецца толькі накласці свае галасы. Але так як у нас не было, не ва ўсіх былі умовы, каб запісаць якасны гук, гэта напалову агучка такая. Мне не спадабаўся арыгінальны трэйлер гэтага праекта. Там была выкарыстана, мабыць, хтосьці ведае, High Hopes паекаць з диска. Мне здавалася, гэта не вельмі палядны настрой задае праект. Таму я вырашыла проста выкарыстаць свой досвед саунд-дызайну з папярэдніх праектаў і зрабіць цалкам новы трэйлер. Зрабіць мне нас гучнасці максімум. Вітаю, містер Клаус. Джаспер Йоханссон, поштальон. Здаецца, чуткі распаўсюдзіліся, і бедныя дзеці Смірансбурга пачалі пісаць лісты, у якіх просяць у вас цацкі. Наш кузен сказаў, калі напішам ліст містеру Клаусу, ён зробіць нам цацку. Калі вы ахвяруеце ім вашыя старыя цацкі, я за квотай дастаўлю іх бясплатна. Сёння, у той жа час. Той жа час, гэта глухая ноч? О, не. Зноў прыслалі паштальёна! Каціся дамоў, няўдаха! Што робіцца? Ты паштальён. У Смірансбурзе. Тут людзі маюць сказаць аднаму толькі адну рэч. Святая маці! Што б ты не рабіў, мяне не ўблытвай. Чаму ты стала настаўніцай? Каб нешта змяніць? Адзін бескарыслівы ўчынак заўсёды параджае новае. Гэй, а ведаеш што? Мы зробім гэта. Такі дрэнер атрымаўся. І давайте паглядзім, якія ўзніклі складанасці падчас агучкі. Нам давялося выбіраць паміж двумя варыянтамі аднаго і таго ж персонажа, агучыў спачатку адзін, а потым я подумала, трэба аддаць яго другому. Давайте паслухаем першы. Можна давайте паслухаем. О, прымуць, так, вядома, прымуць. Зразумела, прымуць. Дзякуй за напамін. І другому. О, прымуць, так, вядома, прымуць, зразумела, прымуць. Дзякуй за напамін. Хто-небудзь що-небудь чуў? Як на вашу думку, хто лепей пасуе? Другі. Ну вось мне таксама больш спадавалася, як агучыў вальс. Таксама мне давялося неяк перакладаць цікава фразачкі, якія трэбны былі, каб закрываць ігулькі словаў і нейкі такі кантэкст. Бо, напрыклад, I could really use your help. Я пераклала, для дапамога была б на карысць. Бо слова карысць у гэтым мультфільме мае вельмі важнае значэнне. Джаспер, ён вельмі карысны чалавек, і ён думае, што ўсе вакол толькі дбаюць пра ўласную карысць. І давайте паглядзім урывак з відэа. Таксама зробім выкруч. Ну нічога не чуваць. Карацей, ён кажа, дапамога была б на карысць, а Клаус кажа, карысць, цікавы выбар словаў. Ну што ты хочаш зараз пра гэта памятаць? Просто гэта было неабходна неяк выбраць. Наступнае. Чаму мы закрэслілі смачнага херус? Таму што не ўсе ведаюць, што такое херус. Хто ведае, што такое херус?
Ну, все дорослые, они это дитячий мультфильм, и слово херест, ну, и мне передали, что склад Суник згубився. І тому, ну, можете бачити, як це звучало, тому змінили його на іграшок напоїв. Ну, нехай. Nautilist. Nautilist возникає так само в наступному нашому проєкті. Я його переклала як спис неслухов. Тобто спис неслухняних діток, які не отримовують подарунки від Санта-Клауса. І в наступному проєкті це був заправний дубляж, і я за нього не взялася, коли таки був стоп-моушен. Бо я не люблю стоп-моушен анімацію. Готовы до колядов, дети? Так, капитан! Я не чую! Так точно, капитан! О! Зелёная ночь, на дне морским, Спанч Боб Сквепенс. Хлопчик, он желтый, необычный, Спанч Боб Сквепенс. Коли высекает морская лука, Спанч Боб Сквепенс. Плывите до нас, и сникнет туда, Спанч Боб Сквепенс. Ла-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 Спанч Боб Сквепенс. Ла-ля-ля-ля-ля, коляди! Ошалеть! А вось и добавка! Урконю, найгідніше з усіх елементів, а тортик прямо повниться їм. Де ти його взяв? У планктонах это ёль спек. Ти взяв їжу у планктона і накормив їй увесь город? Ага, Ну ти толопень. ага. Не диво, що у городі усе такі грубі. А, я ж съел тонну гэтага тортика! Я можу бути найвеликшим дурнем! З колядами, дядьки! Вам, певно, цікаво, на що старенькому бачив поштовий фургон? Ну, у гэтым годзе я хацеў быць абсалютна ўпэўненым, што Санта атрымае мой ліст. Таму я даў спадару паштальёна выходны. З колядами, детки, вам, певно, цікаво, на що старенькому бачить поштовий фургон? Ну, у гэтым годзе я хацеў быць абсалютна ўпэўненым, што Санта атрымае мой ліст. Таму я даў спадару паштальёну выходны. Мне быў не даспадобы сухі закон, таму... Мне быў не даспадобы сухі закон, таму... Прабачце, што разбудзіў, мадам графіня. Я ніколі не сплю ноччу. Я сплю ўдзень. Хтосьці баіцца цемры, а я не цярплю святла. Так. Усё пожалуйста. Прабачце, калі ласка, дарогу дайце прайсці. Подвядите обвинуваченных. Рабина, святара, да и мама. Прямо як у старым анекдоте, так? Рабін, святар, да имам. Две порции. Гарсон, гэта выдатны выбор. Мне тое ж самае. Мае сваю цану. У мяне... Я не заўсёды быў адзін. Калі я брала, больш, чым давала. Герхард Хардман, прафесар інжынерыі. Менавіта навука здолее вярнуць Германіі колішні хонар. Занялася гэтым праектам. Агулам ён заняў у мяне, можа, месяцаў 5. Улікам пераклад, рэдактура, ручка, пошук там людзей. Але варта сказаць, што музыку я пісала для яго з нуля, таксама записывала шумы з нуля. Давайте паглядзім, як гэта адбывалася.
Нас тут доўга не было, але мы вярнуліся. Вы что, близняты? Мы кузены. Ходзяць легенды пра людзей, якія ад нараджэння маюць дар ствараць музыку настолькі праўдзівую, выклікаючы духаў мінулага і будучыні. Гэты дар здольны ацаляць цэлыя супольнасці. Але пры гэтым здольна размываць мяжу паміж жыццём і смерцю. Добра, слухай. Гэта не хатняя вечарынка. Бляха. Вы готовы піць? А патнець, пакуль смярдзець не пачнеце? Хочаш? Працягнеш гуляцца з д'ябалам? Акуратней, хлопчык. Не квапся на тое, што не па зубах. Ён з'явіцца ў цябе на ганку. У нас праблема, народ. Што тут за гамана? Мы чулі тут вечарына. Для гэтага свету вы ўсё адно, што мёртвыя. Але я магу ратаваць цябе. Ратаваць мяне не трэба. Яшчэ як трэба. А вы хто? Я і ёсць ваше выйсце. Не крычы. Вось, яму ўжо лепей. Я не веру ў магію. Прывідаў, чарцей. Толькі ў сілу. Мы пераб'ём вас усіх да апошняга. Смоук? Годзе табе. Адчыні дзверы, гэта ж я. Ты ж ведаеш, я не люблю закрытыя прасторы. Давай, братка, адчыняй дзверы, выпусці мяне адсюль. Стэк? Гэта ты? Вядома я, адчыняй дзверы. Гэта не твой брат. Чуеце пах? Здаецца, я абасраўся. Пять трусаў упалюй, табе ён шлях пакажа, сам шыбуй на Дублін, траллі да луда. Я иду на пераздачу. Па-першае, здароў. Па-другое, цябе зусім не хвалюе, што ты размаўляеш З прывідам найвялікшага завучкі ўнівера. Дзякуй, я зрабіў даведку. І агеньчыкі ў вачах маіх не зведае ніхто. Акуляры чорныя мяне схаваюць ад мянтоў. Тихо! Тихо, я сказаў! Па месцах хуценька зайчаняты. Достаем заліковачкі, хаваем тэлефончыкі, выцираем слёзачкі і па алфавіце да мяне шагам. Марш! А ўвогуле? Уставай, юнак! Месца хто заступаць будзе? Ого, раздаліўся тут дзядзін такая. Ды вы гляньце на яго. Здароў. Чаго равеш, юнак? Вы некі бледны. Ты што, прывіду бачу? Я так... Вы мяне бачыце? Я твоё жыццё усё наскрозь на лабавым шкле разгледзеў. У дэталях. Да ты дубень слепошары! Мог бы и по тормозах своечасово отдать. Я табе зараз дам, гніда малалетняя. Жонцы свои давал, алкаш сра... Ну, Пашка быў дурань. Посварыўся з роднымі і вырашыў, значыцца, з жыццём развітацца. Алексей... Ты, Клёшка, тым цягніком і кіраваў. Яны прывязаны адзін да аднаго. І ўсё грызуцца, хто ў чыёй смерці вінаваты. Выйсце ёсць. Толькі зразумейце, што вам для гэтага трэба. Моя пісніца, мы з ёй сабравалі, і я попросила яе зрабіць гэты пераклад. І яна вельмі густа зрабіла, і мы заняліся гэтай гушкаве.
Гэта не проста агучка, гэта дубляж. У нас атрымалася зрабіць менавіта дубляж. Таму я хочу пералічыць, чаму мы малайцы ў гэтым праекце, ад якіх у нас былі яшчэ хібы. На жаль, падчас рэдактуры, маёй рэдактуры, якаяся, я згубіла дзе-нідзе рыфму. Бо гэта вельмі часта нам у рэпліках узнікае нейкі рыфмовны радок, але там яшчэ былі і песні, і таму пасля рэдактуры песні мне ўжо настолькі галава прайшла кругом, што я думаю, господи, яшчэ і тут рыфму з... О, не-не-не, просто, ну, рытм закрываем, і няхай. Некаторыя рэплікі пропусцілі падчас агучкі, трэба было прыязджаць зноўку да мяне, перагучваць, і зноў... Усё агучылі? Так, усё. Ой, я гэтую забыль. Просто. В некоторых местах я згубила гульню словом. Например, там была фраза сугучная honored, ну, годы, и mad as hornets, злые як чвари. И мы просто придумали злые як чвари. Просто у меня не атрымалася придумать, на жаль, гэтым разом. Мабуть, у кого-нибудь яшчэ атрымаецца, но не ў мяне. Але мы малайцы, таму што гэта быў вельмі хуткі пераклад. Літаральна, у гэтым годзе завяршыўся пераклад і рэдактура. Гэта дубляж і рыфмаваны пераклад песень. Абое, хто мае спяваць у гэтым праекце, яны спяваюць, яны трапляюць ноты. Ну, гэта было б выкрыць, не ведаю нават. Дэбют двух дабераў, мы паслухаем з вамі сёння іх, якія упершыню ўдзельнічаюць у дубляжы і ў агучцы. Дэбют звядзення агучкі групы рэжысёркі, якая упершыню займалася звядзеннем гука. Раскошная лакалізацыя, якую мы пабачым хутка. І праца з акторамі, якая прысутнічае, што вельмі рэдка для агучкі. Ну, не планавалі, што гэта дубляж. Прыйшлося працаваць з акторамі. Песні Бласнежкі і роль Бласнежкі я ўзяла на себе. Тому можем послухаць, як атрымалася мне спяваць. І жадна не задата, оставосім світ, ладоніче гадаю, а когда зустріч очей, я твоем складі приємно. Ну і далей по тексту. Ось. Ми зараз з вами погуляємо у маленьку інтерактивну гульню. У нас є 7 гномів. У кожного їх ім'я – це їх риса характеру. Треба перекласти як ім'я власне. Як перекласти слово, ну, ім'я Док? Лікар. Не лікар. Накинуть Док? Як? Дока. Дока – гэта той, хто майстар у сваёй справе. Доупі. Ёсць ідэі? Урань? Ну, гэта не вельмі груба. Ён же такі міленькі. Дурилка. Хэппі. Вельмі простае слово. Щасливцем. Але ён не вельмі добра трапляе у ліпсінг. Щасливец. Хэппі. Весалу. Карацей і больш весела. Снизу. Не плачь. Чего? Нет? Ну не плачь. Grumpy. Цікаве слово, що у нас у першій на редактурі я був злослівець. Вельми добре для слова. Grumpy. Злослівець. Ну, ні. Ну. Бурчу. Сліпі – это вельми простое, самое простое. Соня. Правильно. Можем поглядеть, як відбувався дубляж у мене дома в домашній студії.
Додай м'ясо у голос. Так, що головне? Мертве чи у лісі? Уяви хотя. Скажите, мертвая у лесе. Земное сердце. Я есть сердце. Пропустили в эту сцену. Краски. Не, краски. Пінное серце ти у ярості. Серса отрималося. Що головне? Сама. Все приходится робить самостойно. Ось такі ось. Я сама пойду у домик гном. Все, злодейный план. У гномик гномов, ты сказала. И на конці, але у іншим обличчі. Знизу вверх. Я сама пойду у домик гномов. Давай. Не згасай на кончатках, не згасай, наоборот. Был з мумії, я б коли не ведала, який текст, я б не зрозуміла, що? Мумії. Давай. Ось. Вельми було цікаво працювати з дівчиною, яка раніше нічого не вийшла. Але я знайшла там такого шикарного локалізатора, мастака, який намалював усю битву пригожусь. Тобто, усі підписи іменів на ложечках, слово Білосніжка, всю книжку. Это клавок нас. І та дівчина, її нік Соніка, вона так само взялася все це монтувати у оригінальну картину того. Ось бачите, що просто... Просто я передам їй більше розпинні. Давайте послухаємо, як Яна і як наставник біології справляється зі своїми ролями. Яна, Соніка, обучила свою королеву, і у неї вельми складана роль. Яна повинна з королеви перетворитися у старую бабку. Злую бабку. А Нікіта Ст. його нік, він обучив Бурчуна, принца і польовничого. Тобто, ну, а менш всі мужчинські ролі. А ролю люстри магічного обучив, хто подумали? Карматик прийшов. Давайте послухаємо королеву. Вот. Пришел час бавить. Да, з моего люстерка, з далеких сусветов прийди. Раз ветер со змроком з'явися тут. Кажи, тварь свой покажи. Молодчина. Не кранайте вы, дурни! Это отрута! Бачите? Ведьмина полювка. Як анёл яна, такая милая. Анёл, ха! Яна жанчына! Усе жанчыны падступныя! Не ведаеш, чаго чакаць! А адкуль ты ведаеш? Ніадкуль, але я супраць. Не крычы, яна прачнецца. Няхай прачынаецца! Гэта не яе хата! Їм було так приємно працювати, він просто все ось так подав. Ай, я сподіваюся, що мені ще з ним сотрудничаємо. І ось уся наша команда, до речі, це не нейросетка малювала, це чоловік малював. Ось. Усі, ось вони справа наліво. Микита Статі, Соніка, Орел, Олесь Кулевич, ну, я. І артист Фундока, наш мастак, який відказаний за всю цю пригожу локалізацію. Що можу сказати? Дякую вам за увагу.